Добрый день, поважаныя сябры! Рада вітаць вас на канале «Казки на канапе». Сёння хочу представить вашей увазе новую книгу и новое имя. Жанна Міўз, молодая, обаяльная белорусская письменница. И яе книга «Малек удалек» и «Жах рыба». Яркія і запамінальныя малюнкі да гэтай кнігі стварыла мастачка Святлана Стахоўская, і ў гэтым вы самі зможаце пераканацца. А выйшла кніга ў выдавецкім доме «Звезда» у 2022 годзе. Пачынаецца аповед з таго, што чытачы знаёмяцца з насельнікамі чароўнага возера і незвычайнага рыбнага садка, малязікам, малёршыкам і малёкунем, а таксама са старэнькай іх выхавательніцай, ахаўнай. Тры маленькія жвавыя рыбкі, малязік, малёршык і малёкунь, днямі гойсалі вакол няўседна, учынялі валтузню, спрэчкі і нязлосныя бойкі. Часам хтосьці з іх пачынаў румзаць і плыў жаліцца, спадзяваючыся на хуткае заступніцтва выхавацелькі. Як? Пыталася старая напаўглухая выхавацелька і, зрабіўшы пару няўклюдных крокаў па пясчаным дне, валілася на бок з працяглым старэчым выдыхам-стогнам. Ах, маленькія рыбкі звалі яе за гэта па-свойму пяшчотна, наша ахаўна. Удзень малязік, малёршык і малёкунь слухалі расповеды ахаўны пра ўсялякія цікавосткі свету, а пасля знаходзілі забаўкі ля вялізных раслін на водмелі. З некаторых раслін у ваду апускаліся кутасікі і вусікі, і неўтаймоўныя рыбкі качаліся на іх быццам на арэлях, шморгалі за канцы, дурасліва апляталі адзін аднаго. А ўвечары яны клаліся спаць у ціхім і ўтульным закуце ля вялізнага чырвонага каменя. Ён штоноч пачынаў свяціцца і рухацца туды-сюды, бы маятнік, і стомленыя рыбкі салодка засыналі у калякаменных хваляваннях вадзіцы. І вось аднойчы пад вячоркам у дзіцячы садок прыблудзіўся незнаёмец. Спачатку выхаванцы садка спужаліся, але потым пасябравалі з мальком удальком. Так звалі таго незнаёмца. Новы сябар распавёў цікавую гісторыю пра дзіва-камень, ля якога штовечар улягаліся спаць маленькія рыбкі. І вось што ён ім расказаў, гэты малёк удалёк. Калісьці даўно, калі я быў празрыстай ікрынкай, мне пашчасціла трапіць да рака чараўніка. Добраўхвал яго завуць. Дык вось, там мяне акуналі ў незвычайныя цудадзейныя купелі, каб я мацнеў, разумнеў і набіраўся адвагі. Чараўнік увесь час пра сябе бубніў: раўнавага, раўнавага, раўнавага. Што за слова такое? Для чаго яно, я не ведаю. Але ведаю адно, што магу паспрабаваць знішчыць вялікае зло, што ідзе на азёрны свет з глыбіні. О, як цікава! Выдыхнуў зачараваны расповедам малёршык. Казка! Падхапіў яго захапленне малёкунь. Угу! Толькі і змог дадаць малязік і салодка пазяхнуў. Ай, ужо спаць ахота! Дабранач, сябры! Быў ужо позні час, і трэба было класціся спаць. Рыбкі падплылі да каменя і па звычцы паснулі ў калякаменных хвалях. Не спаў толькі малёк удалёк. Ён утрапёна глядзеў на чырвоны камень, які свяціўся і раскачваўся бы маятнік. Раптам рыбка зрабіла некалькі паваротаў вакол тулава, падскочыла ўвысь з вады, тройчы ляснула хвосцікам па паверхні начнога возера, а затым, заглыбіўшыся на самае дно, дакранулася да каменя правым плаўнічком. І, о цуд!
Плаўнічок пачаў зяць і пералівацца вясёлкавымі колерамі. Чарадзейства адбылося, як і казаў добраўхвал. Засталося толькі пачакаць, калі з'явіцца зло, што прадказалі зіхатліўкі зоркі ў далёкім небе. Ну, а далей пачынаюцца самыя неверагодныя прыгоды сяброў падчас іх небяспечнага, але захапляльнага падарожжа па чароўным возеры у пошуках таго зла. На іх шляху сустракалася шмат цікавага. Яны прабіраліся праз джунглі, не прахад джунглі. Сустрэліся са спадарыняй Страхп'ю. Пазнаёміліся з навінатарам і дзівосным двурыбам, Сюдыкусам-Кудыкусам. Менавіта двурыб паведаміў рыбам-падарожнікам аб тым, што ў пячоры Уцеха знаходзіцца жудасная пачвара, жах-рыба, якая пагражае ўсяму чароўнаму возеру. Яна ненажэрная, глытае ўсіх і без разбору. І сябры вырашылі змагацца з гэтай жудаснай пачварай. Пачвара – гэта чудовішча, калі хто не ведае. У гэтай справе ім дапамог павук Пяцелька, які сплёў павуціну перамогі. Героі кнігі, перад тым, як павучок плёў ім павуціну, павінны былі знайсці 3 маткі пражы, з якой будзе плесці павучок гэту павуціну. Калі яны заглянулі ў дупло сховішча, то ўбачылі там шмат маточкаў пражы. Яна была розная, але пад кожнай з іх быў подпіс: радасць, дабрыня, дараванне, адчай, гнеў, насцярожанасць. Яны выбралі 3 маткі пражы, хаця доўга спрачаліся, пакуль прыйшлі да адзінага рашэння. І гэтыя маткі былі пад назвамі такімі: адвага, настойлівасць, вера. Калі павуціна перамогі была сплецена, сябры накіраваліся да пячоры Уцехі, каб перамагчы жах-рыбу. А далей я не буду вам расказваць, якія ж былі падзеі, як яны разгортваліся далей гэтыя падзеі. Хачу, каб вы самі прачыталі, паважаныя сябры, аб гэтым у кніжцы. Адно хачу дадаць: на іх шляху было шмат перашкод, але адважныя героі стараліся не губляць адвагі і веры. Вось што піша далей у канцы кніжкі аўтар. А што сталася з маленькімі рыбкамі пасля таго, як была пераможана жах-рыба? Шчаслівыя малязік, малёршык і малёкунь падплылі да свайго сябра малька-ўдалька, абнялі яго праз слёзы і сталі кружыць у абдымках, а іх варатоўца і не думаў упарціцца. Рыбкі нават не заўважылі, як да іх ціхенька падабраўся з мікрафонам у руцэ здзіўлёны навіна. Ну, вядома ж, дзе навіны, там і ён. Прывітанне, змагары! Ану, хуценька расказвайце жыхарам чароўнага возера пра вашу бліскучую перамогу. Вы героі сённяшняга дня, звярнуўся блакітны чарвяк да шчаслівых сяброў. А маленькія рыбкі толькі сарамліва усміхаліся і разгублена махалі плаўнічкамі ў камеру. Ад радасці сябры запамятавалі, хто яны і адкуль. Справа ў тым, што жах-рыба, падаючы на дно, узняла велізарную хвалю ў чароўным возеры. Хваля памкнула да берагоў і актывізавала усе навінатары. Такім чынам, усе азёрныя жыхары зачаравана глядзелі ў экраны і радаваліся добрай навіне. Сюдыкус-тудыкус адарваўся ад сваёй гульні ў ракушачкі і радасна закрычаў 2 галовамі адначасова: «Я верыў у вас, мае дадумчыкі! Ура!» А павук Пяцелька перастаў на хвіліну плесці чарадзейную павуціну і запляскаў у далоні разам з маленькімі ўнучкамі. А старенькая выхавацелька Ахаўна толькі і змагла усхвалявана выдыхнуць сваё бяззубавае «Ах-ах-ах». Вось што
На заключэнні кнігі піша сама аўтар. Зло немагчыма знішчыць назусім. Можна з ім змагацца і часова перамагчы, пры ўмове, што час ад часу будуць з'яўляцца смелыя і адчайныя малькі-удалькі. Ёсць вялікае і магутнае слова раўнавага. Яго шэпчуць зіхатліўкі зоркі ў неабсяжным сусвеце. Прыслухайся як-небудзь уночы. Так сказала рыбка залатая у акварыуме невялікай утульнай кавярні. Гэта ж яна распавяла мне дзівосную гісторыю пра адважнага малька-удалька і пачварную жах рыбу. Вось так заканчваецца кніжка. Хачу сказаць, што яна адрасавана для дзяцей малодшага школьнага ўзросту. Чытайце разам з дзецьмі, чытайце сваім дзецям самі. А я хачу вам падзякаваць за ўвагу і чакаю вас на маім канале «Казкі на канапе». Да пабачэння, да новых сустрэч!